Добрый вечер. Запрашаю на навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў з анонсу. Беларусь головного мозга. Ператрус і затрыманне адміністратара папулярнага тэлеграм-каналу. Пісаў праўду і больш за 1000 адзінак інфармацыі, фоткі, відэа яму скідвалі кожны дзень. Яго проста ўлады баяцца і яго вырашылі нейтралізаваць перад выбарамі. Другие сотни без питной воды. Да, страшно, реально, даже руки мыть, то есть тяжело верить в то, что говорят официальные СМИ. Учора казали пить смердючую воду, сёння поведомили, не варто. Ищем воду. Сходили на 109-й дом, нету, 85-й, закончилось, пришли сюда. Вот с маленьким ребенком хожу, ищу, потому что никто ничего не говорит. Подвойное хваляванне, цэнтралізаванае тэставанне і небяспека заражэння коронавірусам. Мы сидзелі ў аднаразовых масках, якія былі. Гэта было не абавязкова, але хацелі, каб так, жадалі, каб так было. Незалежныя медыі, тэлеграм-каналы і блогеры. Паводле ўладаў гэта арганізатары масавых пратэстаў. А таму чарговы удар нанеслі па адным з самых папулярных тэлеграм-каналаў «Беларусь головного мозга». Адміністратара затрымалі. Кватэру абшукалі, тэхніку сканфіскавалі. Да таго ж працягваецца пераслед і суды над удзельнікамі акцыяў. Падрабязней Юлія Цельпук. Вы мне скажите, высокопоставленные чиновники именно в Министерстве внутренних дел, вы это серьезно? Падчас стрымаў не раз чулі, як людзей абураюць паводзіны міліцыі. Аднаго за другім затрымлівалі журналістаў, якія супрацоўнічаюць з Белсатам. На гэтым жа відэа «Радыё Свабода» затрымліваюць вядоўцу стрыму. О, а мяне за што? Чым медыа магло не дагадзіць, пачулі ад кіраўніка МУС Юрыя Караева. Яны замянілі сабой стрымы Ціханаўскага. У бягучым радку з каментарамі самаарганізоўваліся і арганізоўваліся з кімсьці. Соўваемся направа, соўваемся налева, разрэў ланцужка. Сёння ж, 25 чэрвеня, пасля ператрусу затрымалі Ігара Лосіка, які кансультаваў «Радыё Свабода» ў справах новых медыа і з'яўляецца адным з адміністратараў тэлеграм-каналу «Беларусь головного мозга», на які падпісаныя 167 000 карыстальнікаў. Улада праводзіць глябальную зачыстку палітычную, якой ніколі не было ў Беларусі. Яны не толькі змагаюцца з журналістамі і актывістамі, яны змагаюцца з блогерамі, з любымі ініцыятывамі, якія спрыяюць грамадскай мабілізацыі. Таму я б сказаў, што арышты каля Сым-Бальбай, затрыманне Лосіка, будучыя затрыманні і напады на офісы беларускіх медыяў, якія будуць неўзабаве, гэта ўсё адзін ланцуг. Пробы спыніць распаўсюд незалежнай інфармацыі ідуць паралельна з судамі над беларусамі, якія прыходзілі на пікеты па зборы подпісаў за кандыдатаў на прэзідэнта. У судзе Ленінскага раёну горадні асудзілі людзей, пратаколы на якіх склалі пасля затрымання праз правакацыю аўтара блогу «Страна для жизни» і ягоных паплечнікаў. 540 рублёў штрафу прысудзілі Юліі Карначовай, якая бачыла выкраданне Сергея Ціханаўскага. Мне вменяли то, что я одергивала сотрудников милиции, призывала к беспорядкам, но никаких доказательств не было. 405 рублёў штрафу мае заплаціць Яўген Клімук, які збіраў подпісы за Вылучэнку Святлану Ціханаўскую. Адміністратыўны артыкул той жа – дробнае хулиганство. Эпизод – спроба стрымаць бус з затрыманым Ціханаўскім. Я услышал, что человек под колесами, и стал задерживать бус. Потом прибежали люди в штатском и начали всех раскидывать. Праваабаронца Владзімір Хельманович лічыць, што гэтыя суды працяг ланцуга рэпрэсіяў, які распачаўся 29 траўня ў горадні, калі на сустрэчу з блогерам Сергеем Ціханаўскім выйшлі гарадзенцы з тапкамі ў руках. Казаць пра нейкі юрыдычны разгляд гэтых справаў па сутнасці не выпадае, таму што зроблены палітычны заказ, пад яго складаюцца міліцэйскія пратаколы, у якіх шмат супярэчнасцяў, шмат блытаніны ў паказаннях сведкаў. Але вынікі судовых паседжанняў як пад капірку. Прызнаны ці прызнаныя вінаватымі, заплаці штраф. Юлія Цельпук, Белсат. За прапанову, напісаную ў тэлеграм-канале, 81 рубель штрафу. Такое пакаранне атрымала Ганна Федаронак, жыхарка Варапаева.
Яе судзілі за допіс, напісаны яшчэ 7 траўня, напярэдадні параду перамогі ў Менску. Я написала свое такое пожаданне ў нашым телеграм-канале, у гэтай групе пастаўчана, а давайте мы зберемся ў нашым гарадскім парку ў Варапаеве на свой антипарад у кавычках. Ну, я мела на увазе, ну, просто собраться у масках, у пальчатках, постоять, положить каля помніка кветкі і паговорыць. Са словаў жанчыны, размова меркавалася пра стварэнне ініцыятыўнай групы для збору подпісаў за Сергея Ціханаўскага. Ніхто на прапанову ў тэлеграм-канале не адгукнуўся, таму актывістка не пайшла ў сельсавет падаваць заяўку на акцыю. У парк не пайшла таксама. Але суддзя Пастаўскага раённага суда Наталя Жукова палічыла жанчыну вінаватай у закліку да правядзення масавых мерапрыемстваў без дазволу мясцовых уладаў. Лічыць галасы на выбарах улады дазволілі толькі сваім, адзначаюць праваабаронцы. Барацьба за сумленныя выбары, аднак, не закончылася. Можна стаць назіральнікам на выбарах. Як гэта зрабіць, ведае Александр Папко. 14 чалавек на 63 тысячы або 2 десятитысячныя адсотка. Такая доля незалежных ад уладаў асобаў будзе засядаць ва ўчастковых выбарчых камісіях. З больш як 2000 удзельнікаў грамадскай кампаніі «Честные люди» у камісіі прапусцілі 8 чалавек. З 708 сябраў грамадскай кампаніі «Права выбору» выканкамы дапусцілі да падліку галасоў 6. Такія нізкія паказчыкі, яны упершыню, таму што раней улада сабе хоць дазваляла ўключаць в камісіі там ад 5 до 15% вылучэнцаў ад дэмакратычных арганізацый. Зараз яны вырашылі пакінуць фактычна ўсіх па-за бортам. Удзельнікі права выбару заклікалі ўсіх неабыякавых грамадзянаў стаць назіральнікамі. Да масавага назірання заклікае і ініцыятыва «Честные люди». Інструкцыі з'явяцца на сайце платформы на наступным тыдні. У нас будет интерактивная карта, где можно будет увидеть, сколько где наблюдателей, на каком участке, где есть пустые зоны красные, чтобы их можно было заполнять и дополнять. И у нас появятся все необходимые документы для того, чтобы их можно было заполнить и податься. Ці варта грамадзянам масава записываться у назиральники? Вот что отказывают жыхары Витебску. Я думаю, что нужно записываться как можно большим количеством, чтобы не допустить каких-либо фальсификаций. Думаю, что нет. А чему? Да вообще, мне так вот кажется. Неэффективно это. Это позволит людям бачить то, что як выборы происходят насамрэч. А по-другое, это приблизить людей до політицы. Подозрение на то, что потасовывается. Поэтому... Уберите камеру. Вы слышите меня или нет? Прэтэнзіяў да выбарчых працэдураў у айчынных і міжнародных назіральнікаў 3. Па-першае, выбарчыя камісіі, то бок тых, хто лічыць галасы, абіраюць мясцовыя улады. Па-другое, назіральнікі не кантралююць урны для датэрміновага галасавання. І гэта стварае магчымасць для ўкідаў. Па-трэцяе, камісія лічыць галасы на адлегласці, ды бюлетэняў назіральнікам не паказвае. Мы не можем сказать, что бюллетени от кандидата А не покладены кандидату там С или Д. И что яны сапраўды так подлічаны. Бо кожны лічыць, кожны сябра камісіі лічыць только свою маленькую частку. Нават для сябра камісіі не ведаюць, это такой принцип круговой поруки. Яны не ведаюць вынік по этому участку. Каб самастойна вылучыцца ў назіральнікі, трэба сабраць 10 подпісаў ад людзей, якія жывуць на выбарчым участку, і падаць гэтыя подпісы ва ўчастковую выбарчую камісію. Зрабіць гэта трэба не пазней, як за тыдзень да пачатку датэрміновага галасавання, то бок да 28 ліпеня. Александр Папко, Белсад. Палоха ў 90-мі. А што цяпер, у 21 стагоддзі? У сталіцы ўжо другія сотні частка жыхароў не мае пітной вады. З крану ідзе непрыдатная для спажывання вадкасць. У крамах дэфіцыт вады. А галоўнае, не стае праўдзівай інфармацыі, што адбылося з вадою, чым гэта можа пагражаць людзям. Не меншую пагрозу стварылі чыноўнікі, якія сцвярджалі, што кепскую ваду можна піць. Хрысціна Чарняўская. Ужо другія сотні жыхары Маскоўскага і Фрунзенскага раёнаў Менску вымушаныя стаяць у чэргах па пітную ваду, бо водаправодная непрыдатная для ўжывання. Інфармацыя пра небяспеку з'явілася напярэдадні ўвечары, але што стала прычынай, чыноўнікі не паведамляюць дагэтуль. Віталь жыве ў мікрараёне Каменная Горка. Пра праблему з вадой даведаўся са сродкаў масавай інфармацыі, калі быў на працы. Увечары сам адчуў смурод з водаправоду і сверб пасля мыцця рук. Раніцай сітуацыя была тая ж.
С утра сливал, ничего не помогало, там минут 20-30. Сейчас слил холодную воду, вроде как нормально. Обычный такой запах с оттенком хлорки, в принципе, вроде какой был всегда здесь. Но горячая вода по-прежнему. Ну, тоже запахом, да. Пах аміяку ў вадзе адчуў і Вадзім Кручкоў, жыхар Сухрава. Ён неадкладна зрабіў бытавую праверку вады з дапамогай тэстаў для акварыумаў. Наяўнасць шкоднага рэчыва выявілася адразу ж у канцэнтрацыі ад 1 до 3 міліграмаў на літр пры дапушчальных 2. Сёння пасля зліву вады паказнікі сталі лепшыя. Вчерашняя вода, которая вчера была в скважине, вот она темно-зеленая. Сегодняшняя, как мы видим, более зеленая, чем артезианская, но в принципе до 0,20 миллиграмм. То есть ваши рыбки точно выживут с той воды, которая вот сегодня вышла через 15 минут слития. Што дакладна адбылося з вадой? Афіцыйных паведамленняў пра аварыі няма, але якасць вады пагоршылася паводле пэўных паказнікаў і ўжываць яе не рэкамендуецца, пра што сёння заявіла намесніца міністра аховы здароўя Наталья Жукова на прэс-брифінгу Белта. Вчера мы определили, что вода не соответствует по запаху и по ряду еще показателей, которые характеризуют физико-химические, там перманганатная окисляемость, поэтому сразу было принято решение главным государственным санитарным врачом города Минска о запрещении использования этой воды для питьевых целей. Агулам без пітной вады ў сталіцы засталіся амаль 800 тысячаў чалавек. Прычым абвесткі аб непрыдатнасці вадкасці з вадаправоду на пад'ездах жылых дамоў з'явіліся толькі сёння. Пітную ваду падвозілі цыстэрнамі, чэргі ля якіх стаялі і ўначы. Дапамагалі з вадой і жыхары іншых сталічных раёнаў, самаарганізуючыся праз сацыяльныя сеткі. Вон, смотрите, вода. А может, выпили свою, отдали это, а себе вам 3 бутылки дали, писали. Паводле прадстаўніцы міністэрства аховы здароўя паказнікі якасці вады ў маскоўскім і фрунзенскім раёнах паступова нармалізуюцца, аднак даследаванні працягваюцца. Пакуль жа чыноўнікі рэкамендуюць і надалей устрымацца ад ужывання вадаправоднай вады ў гэтых раёнах. Як зазначыў галоўны доктар гарадской станцыі хуткай дапамогі Александр Жынко, па дапамогу пасля ўжывання вады з крану звярнуліся 15 чалавек. 4 былі шпіталізаваныя, але небяспекі іхняму здароўю цяпер няма. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Стартавала цэнтралізаванае тэставанне. Першыя абітурыенты здавалі беларускую мову. На ЦТ зарэгістравалася больш за 64 тысячы чалавек. Праз эпідэмію Міністэрства адукацыі перасунула іспыты на 2 тыдні. Ці атрымалася зрабіць экзамен бяспечным, высвятляла Алена Дубовік. Больш за 18 тысяч абітурыентаў пратэставалі сёння сваё веданне беларускай мовы. Вікторыя скончыла беларускамоўную гімназію і ў сваіх ведах упэўненая. Апошнія месяцы яна была ў самаізаляцыі, ды да экзаменаў рыхтавалася онлайн. Настаўнікі вызначалі час, создавалі зум-канферэнцыі. Экзамены у нас праходзілі ў спартыўнай зале. Была дыстанцыя 1,5 метра паміж партамі, і мы сядзелі па аднаму. Пры правядзенні тэставання Міністэрства адукацыі рэкамендавала ВНУ выконваць неабходныя захады бяспекі. Стаяў антысептык, і хто жадаў, мог падысці і пакарыстацца ім. Таксама у кожнага абітурыента была маска, і у камісіі таксама былі маскі. Стаяў бойлер з вадой. Дыстанцыя не зусім была саблюдзена, але ж ніхто нікому не перашкоджваў. Паводле Міністэрства адукацыі для правядзення экзаменаў задзейнічалі максімум аўдыторнага фонду. У памяшканні, дзе здавала Виктория, было каля 50 чалавек. Экзамен доўжыўся 2 гадзіны. Конечно, когда есть один инфицированный человек или несколько, и они находятся длительное время в закрытом помещении, и там много людей, то понятно, что риск заболевания, инфицирования в такой среде намного выше. І адзінае, што можа абітурыент зрабіць для сваёй бяспекі, мыть руки, использовать дезсредства, руками не дотрагиваться до лица, глаза, рот, нос, использовать маску. Ці хвалюе бацькоў, што тэставанне праводзіцца ў складанай эпідэміялагічнай сітуацыі? Конечно, сыну я дала с собой маску, от пальчаток он отмовился. Ну, а так, конечно, наказывала, как глядел за своим отчуванием. Ну, больше, скорее, за ЦТ. Ну, конечно, волнует, ну, как и всех. Вот, ну, а что делать? Выбора нет.
Узмацненне захадаў бяспекі – адзінае змяненне ў тэставанні ў параўнанні з мінулымі гадамі. Не выраслі мінімальныя парогавыя балы. Як і ў мінулым годзе, для першых профільных прадметаў гэта 20 балаў, для іншых – ад 10. Змяніць працэдуру прыёмнай кампаніі за кароткі тэрмін экспертка ў адукацыі Светлана Мацкевіч лічыць нерэальным, ды прапаноўвае, каб ацэнка ведаў адбывалася іншым шляхам. Куда хочу, туда и подаюсь. То есть я абитуриент. Я закончила школу, я имею аттестат государственного образца, и мне достаточно выбрать ту программу обучения, которая есть в ВУЗе, и заявиться напрямую. Але пакуль беларускія ВНУ не маюць дастатковай для такого фармату аўтаноміі. Цэнтралізаванае тэставанне застаецца асноўным элементам прыёмнай кампаніі. ЦТ-2020 закончыцца 14 ліпеня тэстам па геаграфіі. Алена Дубовік, Белсат. Колькасць інфікаваных каронавірусам перавысіць 10 мільёнаў ужо на наступным тыдні, прагназуе Сусветная арганізацыя здароўя. Беларускае ж Міністэрства аховы здароўя пашырае спіс краінаў, з якіх можна прыехаць да нас без неабходнасці самаізалявацца. У папярэдні спіс, абнародаваны 11 чэрвеня, уваходзіла большасць краінаў Еўропы і Кітай. Сёння ж самаізаляцыя не патрэбная пры ўездзе з яшчэ 14 краінаў свету, сярод якіх Ізраіль, Грузія, Аўстралія ды Злучаныя Штаты. Пры гэтым і ў ЗША, і ў Аўстраліі фіксуюць рэкордную колькасць новых выпадкаў каронавіруса. Вялікую колькасць інфікаваных каронавірусам выявілі таксама ў суседняй Украіне. Цягам мінулых сотняў амаль 1000 чалавек. Праз рост захворвання ўкраінскі ўрад працягнуў каранцін да 31 ліпеня. У Беларусі афіцыйна за сотні прызналі 437 новых выпадкаў COVID-19 і 5 смерцяў з выяўленай каронавіруснай інфекцыяй. Агульная колькасць інфікаваных набліжаецца да 60,5 тысячаў чалавек. Беларускі Донбас. Пабачыла свет кніга пра ўзброены канфлікт на Донбасе і ўдзел у вайне беларускіх грамадзянаў. Яе аўтары – журналісты Белсату Кацярына Андрэева ды Ігар Ільяш. Чым унікальнае гэтае выданне, высвятляла Галіна Бакунчык. Пачатак стварэнню кнігі «Беларускі Донбас» паклаў артыкул «Гастарбайтары вайны» ў газеце «Савецкая Беларусія». У ім сцвярджалася, што ўсе беларусы на ўкраінскай вайне злачынцы і будуць пакараныя незалежна ад таго, на чыім баку ваявалі. Беларускія журналісты вырашылі больш пільна даследаваць тэму, і аказалася, што рэальнасць выглядае інакш. Лукашенко і ягоныя спецслужбы на працягу ўсяго канфлікта заставаліся надзейнымі хаўруснікамі пуцінскай Расіі. Што насамрэч паводзіны беларускіх спецслужб можна ахарактарызаваць як злачынную бяздзейнасць і злачыннае патуранне насамрэч гэтым баевікам. Яны дазвалялі ім далучацца да гэтых незаконных, нелегальных узброеных фармаванняў і спакойна адпачываць у Беларусі, мяняць дакументы і зноў далучацца да іх. Разбурэнне міфаў і высвятленне сапраўднай ролі Беларусі ды беларусаў у канфлікце на Донбасе сталася галоўнай мэтай даследавання Ігара Ільяша і Кацярыны Андрэевай. Гэтак, паводле аўтараў, каля 1000 беларускіх грамадзянаў прайшлі праз вайну на Донбасе і сталіся трэцяй нацыянальнай групай у гэтай вайне пасля саміх украінцаў і расейцаў. 3/4 байцоў з беларускімі пашпартамі ваявалі на баку сепаратыстаў. Натуральна, галоўны месседж кнігі антываенны. Мы проста на прыкладзе людзей паказваем, што можа здарыцца з чалавечым лёсам, калі агрэсары, такія як Расія, уцягваюць суседнія краіны ў свае палітычныя авантуры. Беларускі Донбас – гэта 500 старонак хроніка дакументальнага і гістарычнага даследавання баявых дзеянняў вачыма ўдзельнікаў. Пабачыць свет выданню паспрыяла украінская рэдакцыя «Радыё Свабода». Харкаўскае выдавецтва «Фолио», а редактор выдания – украинский журналист Андрей Дегтяренко. Если человек едет в зону конфликта воевать, он возвращается к себе на родину, и он уже не может заниматься нормальной жизнью. Так или иначе, это оставляет и на нем отпечаток навсегда. В том числе это оставляет отпечаток на той стране, которая, ну, скажем так, позволила этим людям поехать в зону конфликта, которая попыталась получить выгоду. Кніга «Беларускі Донбас» даступна чытачам у электронным фармаце. Плануецца таксама і яе друкаванае выданне. Галіна Бакунчык, Белсат. Салідарнасць з Беларуссю ў самым сэрцы еўразвязу. Беларусы Бельгіі сабраліся ля будынку Еўракамісіі, каб звярнуць увагу сусветнай грамадскасці на сітуацыю ў Беларусі, наяўнасць палітычных зняволеных, пераслед іншадумцаў. Салідарнасць без межаў вашай увазе.
народу надоело то, что творится в Беларуси. Допустите честные выборы. Честные, и вы увидите, кто победит. Хоць хай залаты на 6-й срок, ні один президент не памесці, таму хай Бог нас дасць добры напад, каб прыбіць усіх таракана аўтарытарызма, найперш у саміх сабе. 30-градусную цеплыню абяцаюць заўтра сіноптыкі. Падрабязней па вашым празымкненні на нашай мапе. Сачыце таксама за навінамі ў аплікацыі Белсат ТВ. На гэтым развітваюся са спадарствам, але мы разам. Усяго вам самага добрага.